натхнёны і малады. Іх не злічона было, ён на площі вёў гарады, з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Дапаўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук, на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час, сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе.